Скажыце, чаму прыйшлі падтрымаць Ціханоўскую сёння ў Баранавічах? Чаму я прыйшла падтрымаць Ціханоўскую? Ведаеце, я хачу адказаць радкамі Уладзіміра Караткевіча. Я Беларусь. Я чорная зямля. Я маці ўсіх дзяцей маіх, што прыйдуць з добрым словам на берагі маіх празрыстых рэк. Нямнога, пэўна, знойдзецца такіх, што злом мяне ўспомняць, хіба толькі тыя, што зараз спяць на дне маіх курганаў. Я ў чорным, але быць мне ў барвовым, ад рэк крыві, што працяклі па мне. Я хачу, каб маёй па Беларусі цяклі светлыя рэкі, каб у маёй Беларусі гучала роднае беларускае слово, каб у маёй Беларусі квітнела беларуская культура. Я хачу, каб у маёй Беларусі мае сыны, мае унукі жылі пад небам чыстым, светлым, не баяліся казаць праўду і былі здаровыя і шчаслівыя. Дзякую. Скажыце, а вы настаўніцай працавалі, так? Я працавала і прадаўжаю працаваць. Настаўніцай. Я свае ідэалы, якія у мяне заклаліся з дзяцінства, з генаў маіх бацькоў, прадаўжаю і зараз. Я прывіваю любоў да роднага слова, да роднай культуры, да нашай Беларусі. Я проста шчыры патрыёт радзімы. Дзякую.